Паказаць сама лепшае, што ў іх ёсць свая манера і тэхніка, галоўная кожнай рабоце духоўны сэнс. Таварыства «Мостак» было створана ў 2009 годзе брэсцкімі мастакамі з польскімі каранямі. За 10гадовае існаванне яны правялі больш за 30 сумесных выстаў у Беларусі і Польшчы. Удзельнічалі ў рознага маштабу конкурсах, фестывалях, пленэрах, маюць немалую скарбонку ўзнагарод. Данная выставка приурочена нашему юбилею 10-летнему. Представлено 120 работ. Все художники разные, работают в разной технике. Акварель, масло, пастэль, габелен, батык – розныя жанры, стылі, накірункі. Старшыня таварыства Аліна Кандрацюк представила 13 сваіх работ. У асноўным гэта пейзажы, нацюрморты акварэлю. Сын мастачкі Андрэй Кандрацюк таксама ў гэтым таварыстве. Яго карціны крыху змрошны, але з вельмі глыбокім сэнсам і эмацыйна выразныя. Кожны з мастакоў на сваіх палотнах адлюстраваў сваё светаўспрыманне, пачуцці і думкі. Каб спасцігнуць сэнс некаторых твораў, патрэбна сканцэнтравацца і ўдумацца. Людмила Крапіўная выставила 15 сваіх работ. Гэта габелены, картины акварелью. Именно в этом товариществе я увлеклась гобеленами опять и акварелью. Акварели попленеровые. Это места, где мы ездили по интересным местам Польши и Белоруссии. Нямало экспазіцый і партрэтаў, на адным з іх і Людмила Крапіўная. На палатне яе адлюстравала Валянціна Панок-Татарнікава. Самыя лепшыя работы 9 талентаў брэшчыны за час існавання. Іх аб'яднанне можна ўбачыць па 10 лістапада у выставачнай зале на Савецкай абласнога цэнтра. Ганна Буйкевіч, Юрий Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».